справа в том, что я хочу показать гэтыя пагоны. Яны мне шмат гадоў таму іх прэзентаваў Міша Пташук пакойны, рэжысёр, які здымаў тады фільм «Кооператив Политбюро» будзе доўгім развітанне. І вось гэта пагоны Сталіна. Там у яго карціне, я, здаецца, мінулым разам расказваў, што ў яго карціне ёсць героі. Там Сталін, Брежнева, там Чапаев, Хрущев і розныя артысты гуляюць гэтых герояў. Справа в том, што для того, каб лепш сыграць Сталіна, сыграў вельмі добра Петренко, артыст Петренко вядомы. І яны музей купілі ў Москве, ёсць великий нейкі музей, і там было 120 пагонаў Сталіна, 120 пар. Яны купілі 2 пары, і вось одну Міша пакойны падараваў мне. Справа в том, што чаму я вспомню. Зараз якраз пачатак травеня заўсёды, пачатак травня асацыюецца з перамогай. Я апошнія дні бачу, ось і зараз бачу в інтэрнэце, што в Беларусі, там недзе ў Брэскай вобласці, в Расійскім раёне, дзярэвня Лядовичі, захавалася вуліца імя Сталіна. Да? Вельмі, скажем так, вельмі мне шмат пытанняў да гэтых момантаў, да захавання гэтых вуліц. Там і ввогуле я днямі таксама бачу в тым жа інтэрнэце пра тое, што амаль 30% беларусаў асацыююць перамогу з імем Сталіна. Гэта шмат пытанняў. Справа в том, што ўлада весь час клапаціцца пра тое, каб нехта там нейкім чынам перамогу не скраў. Я на гэты конт цалкам не згоден з такой пастаноўкай вопроса. Справа в том, што яны баяцца, каб не выкрылі міфы, якія яны зрабілі пра перамогу. У вайне перамог не Сталін, якога асацыюецца, пагоны якога у мяне ёсць сёння, а перамогу той вайне зрабілі людзі, звычайныя людзі. Яшчэ невядома, каб не мудры ў косках, кавыч кіраўніцтва партыі, што было. Мы, па сутнасці, у той вайне на аднаго немца паклалі, па статыстыке, 6 рускіх салдат. Навошта такія страты? Все наши полководцы такія. І таму у меня шмат пытанняў да гэтага, менавіта гэтага перыяду гісторыі, і менавіта да асобы Сталіна. Канешне, калі я читаю, што Лукашенко сёння амаль, значная частка насельніцтва называе другім Сталіном, да? У меня шмат пытанняў, таму што, все хочуць стаять на вышках с автоматами, но никто не думает про то, что можно опынуться унизе и махать кайлом. И вот чамусь у нас вельмі хутка забываецца про то, что было там унизе. А с вышки один погляд, калі там зэки некие, а у зэкаў другі погляд. Чамусь наши люди не думают, что яны могут опынуться сярод зэкаў, а яны так і звычайна апынуліся. Ведь калі нагадаць гісторыю, сталінскі рэжым першае, што зрабіў, ён расправіўся спачатку з тымі з ворагамі сваімі, а потым пачаў есці, як любая рэвалюцыя, сваіх дзяцей. Тыя, хто з тых верных ленінцаў, што зрабілі гэту гістарычную з'яву рэвалюцыю, якую, дарэчы, раней пераваротам все называлі. Я лічу, што яны потым вельмі так зачысцілі гісторыю. І, на жаль, сёння таксама гэты момант адбываецца ў Беларусі.